Калі расійскамоўны беларус хоча патлумачыць, чаму ён дагэтуль не перайшоў на беларускую мову, ці прынамсі не спрабуе, то найчасцей гучыць аргумент: так гістарычна слажылася. Не толькі гэтае апраўданне не мае пад сабой грунту, але і многія іншыя. Само па сабе нічога гістарычна не слажылася. Бяда беларусаў са сваёй мовай гэта вынік мэтанакіраванай палітыкі цягам стагоддзяў. Давайце па чарзе. Калі кажуць пра пачатак заняпаду беларускай мовы, то найчасцей згадваюць 1696 год, калі на варшаўскім сейме была прынятая пастанова аб забароне беларускай мовы ў дзяржаўных і судовых установах Рэчы Паспалітай. Да гэтага часу яна ўжывалася нароўні з польскай, але сейм усяго зафіксаваў тую сітуацыю з мовай, якая пагаршалася амаль стагоддзя. Пасля забароны беларуская мова развівалася пераважна пад сялянскай страхой, таму і павялося з тых часоў, што мова гэта нібыта сялянская. Але пра ніякую паланізацыю жыхароў Вялікага княства літоўскага не было і гаворкі. Большасць насельніцтва жыла ў вёсках, а ўсеагульнай школьнай сістэмы тады не існавала, а гэта значыць, што прымусіць гаварыць беларусаў па-польску ніхто не мог, нават калі пра гэта і марыў. Таму беларусы і далей гаварылі па-беларуску, апрача часткі арыстакрата, якая перайшла на польскую. Не перайшлі беларусы на расійскую мову і пасля падзелаў Рэчы Паспалітай і далучэння беларускіх земляў да расійскай імперыі. У 1867 годзе царскі ўрад на 38 год забараніў друкаваць кнігі на беларускай мове. Забарону адмянілі толькі пасля рэвалюцыі 1905 году. І пачалося беларускія кнігі, беларускія газеты, часопісы, тэатры і, натуральна, першыя беларускія партыі, якія пачалі ў голас казаць пра асобную беларускую нацыю. Выдавецкая суполка «Загляне сонца ў наша ваконца» выдала за пару год за ўласны кошт, без грантаў, 38 кніг агульным накладам больш за 100 тысяч асобнікаў. У 21 стагоддзі няма ні пісьменнасці, ёсць дзяржава Беларусь. Беларусу амаль 10 мільёнаў, а кнігі па-беларуску выдаюцца накладам па 300 асобнікаў. Занатуйце гэты важны момант. Беларусы пачалі дамагацца сваіх нацыянальных правоў, а ў выніку ўласнай дзяржавы, менавіта тады, калі пачаўся рэнесанс беларускай мовы. Беларуская дзяржава і беларуская мова непарыўна звязаныя. Трэба быць сляпым, каб гэтага не бачыць. Тое, што беларусам спачатку ў Рэчы Паспалітай, а пасля ў расійскай імперыі сумарна гэта 209 год, не давалі развіваць сваё пісьменства, літаратуру, адукацыю на беларускай мове, гэта не проста так гістарычна слажылася. Гэта мэтанакіраваная і паслядоўная палітыка паланізацыі, а пазней русіфікацыі, але і яна не дала плёну. У 1897 годзе ў расійскай імперыі адбыўся першы ў гісторыі перапіс насельніцтва, і ажно 63% жыхароў 5 заходніх губерній, якія сёння пакрываюць з беларускімі межамі, хаця і не толькі, запісаліся беларусамі. Каб было зразумела, іх не пыталіся пра нацыянальнасць, іх запісвалі беларусамі па факце карыстання беларускай мовай. То бок уявіце, калі гэтыя працэнты перавесці ў сучаснае насельніцтва Беларусі, па-беларуску сёння размаўляла бы больш за 5 мільёнаў беларусаў. Але так не сталася. І не таму, што ў нейкі момант беларус пачухаў патыліцу і сказаў: «А ну яго з гэтай беларускай мовай буду гаварыць па-рускі». Усё наадварот. Калі беларусам давалі волю, то беларушчына квітнела і расла як снежны ком. У савецкай Беларусі на пачатку 20-х гадоў пачалася беларусізацыя. У канцы 20-х гадоў амаль уся літаратура, гэта каля 90%, якая выпускалася ў рэспубліцы, была беларускамоўнай. Звыш 80% школ мелі беларускую мову навучання. Заўважце, гэта быў не прымус. Беларусам далі тое, што ім належала, бо яны і так размаўлялі па-беларуску. Але ўжо ў 1929 годзе пачалася русіфікацыя, аўтараў беларусізацыі пачалі фізычна знішчаць, а саму яе фактычна згарнулі. Таму што бальшавікі разумелі, пашырэнне беларускай мовы і асветы прывядзе да росту нацыянальнай свядомасці і жадання ўласнай рэальнай дзяржавы. Толькі за адну ноч з 29 на 30 кастрычніка 1937 году ў Менску было расстраляна больш за 100 прадстаўнікоў палітычнай і гаспадарчай эліты, беларускіх пісьменнікаў, дзеячоў культуры і мастацтва. У выніку да 39 году з усяго Саюзу пісьменнікаў Беларусі засталося ў жывых 1,5 десятка чалавек. І забівалі іх менавіта для таго, каб беларуская мова знікла. У міжваенны час Беларусь была падзеленая паміж Польшчай і Савецкім Саюзам. У 1938 годзе ў школах БССР увялі абавязковую расійскую мову. На беларускіх землях у Польшчы беларускіх школ практычна не было. Пасля вайны, на працягу 50-80-х гадоў, сфера выкарыстання беларускай мовы хутка звужалася. Скарачаліся тыражы беларускамоўных выданняў, беларускамоўныя школы пераводзіліся на расійскую, а імпульс даў Мікіта Хрушчоў, які, выступаючы ў 59 годзе ў Менску, заявіў, што беларусы першыя прыйдуць да камунізму, бо першымі ў Савецкім Саюзе перайшлі на мову будучыні, расейскую.
У 1960 годзе савецкую Беларусь узначаліў Пятро Машэраў. Ён, рэалізуючы ідэю Хрушчова, даў пачатак паскоранаму пераводу школ з беларускай мовы навучання на расейскую. У 1985 годзе на беларускай мове працавала толькі 23% сярэдніх школ у рэспубліцы. А для вясковай моладзі, якая паступала на вучобу або працу ў гарады, веданне расейскай мовы станавілася неабходнасцю. Расейская мова, па сутнасці, са сродку міжнацыянальных зносін ператварылася ў асноўную мову Беларусі. Гэта рабілася і гвалтам, і з ініцыятывы мясцовых кіраўнікоў, якія хацелі выслужыцца перад Масквой. Але гэтага ніколі не прасілі самі беларусы. Сёння можна пачуць, што ў 90-е гады адбывалася гвалтоўная беларусізацыя, таму ў людзей адбілі ахвоту размаўляць па-беларуску, але гэта ніяк не адпавядае рэчаіснасці. Гісторык Алена Маркова правяла ў беларускіх архівах цэлае расследаванне і знайшла тоны лістоў з просьбамі зрабіць беларускую мову дзяржаўнай яшчэ да распаду Савецкага Саюзу ў канцы 80-х. Ды што казаць, ці ўзгадае нехта з вас хоць адзін мітынг супраць нібыта гвалтоўнага навязвання беларускай мовы ў 90-е гады? Бо былі мітынгі супраць беспрацоўя, супраць Кебіча. А хто пратэставаў супраць беларускай мовы? Алё, за яе дзяржаўнасць прагаласаваў яшчэ камуністычны Вярхоўны Савет БССР у 90-м годзе. Беларуская мова магла больш-менш развівацца ад 90-го да 95-го, калі Лукашенко правёў рэферэндум аб пазбаўленні беларускай мовы статусу адзінай дзяржаўнай. Проста уявіце, першай справай, якая яго цікавіла пасля прыходу да ўлады, была не эканоміка, не рэформы, а менавіта беларуская мова. Да слова, наступнай быў чырвона-белы сцяг. За 15 апошніх гадоў колькасць вучняў, якія вучацца на беларускай мове ў школах, скарацілася ў 2,5 разы. У 2005 годзе іх было 280 тысяч, а ў 2020 107 тысяч. Уявіце на хвіліну, што станецца за наступныя 15 год. Беларускія школы толькі зачыняюцца, а вёскі, дзе яны працуюць, выміраюць. Чарговая адмазка, што беларусы, маўляў, самі не хочуць вучыцца па-беларуску. У 2003 годзе ліквідавалі беларускі гуманітарны ліцэй імя Якуба Коласа. Выкладанне ў ліцэі вялося цалкам на беларускай мове. Установа адукацыі была знакавай і статуснай. У 2019 годзе Лукашенко заклапаціўся тым, што шыльды каля дарог у Беларусі пачалі рабіць па-беларуску. Яму не спадабалася абвестка «Выконвайце хуткасны рэжым». Маўляў, чалавек з Расіі не зразумее. Вывесили табло «Выконвай хуткасны рэжым». Ну, понятно, мне, как белорусу, понятно, что хотел сказать автор. Едет русский человек или русскоязычный белорус, который лучше знает русский язык. Выконвай. Хуткасны. Но понял, что режим. У лістападзе 21 года ліквідавалі таварыства беларускай мовы, якое ад 89 года займалася пашырэннем і прасоўваннем беларускай мовы. Каб прывесці ўсе факты па барацьбе з беларускай мовай, спатрэбіцца не пару хвілін, як у гэтым роліку, а мінімум дзясяткі гадзін. Яны даказваюць толькі тое, што нічога само па сабе гістарычна не склалася. Беларусаў планамерна, гвалтам, маніпуляцыямі адвучвалі ад сваёй мовы, каб урэшце пераканаць, што вінаватыя яны самі. Але справа сёння не ў віне, а ў адказнасці за сваю мову. Калі чалавека нехта калечыць, то яго не кідаюць паміраць са словамі «так гістарычна слажылася». Яго вяртаюць да здароўя. Ніхто і ніколі не прымушаў беларусаў гаварыць па-беларуску, а яны размаўлялі вякамі. Пра што гэта сведчыць? Што гэта іх мова, яна іх стварыла. Гэта не патасны выраз, гэта просты факт. І менавіта з той самай прычыны беларусаў гэтай мовы пазбаўлялі, каб не было беларусаў і Беларусі. У беларускай мовы няма іншай радзімы, апрача Беларусі. І вось гэта сапраўды так гістарычна склалася.